Хто такія беларусы Амерыкі.орг? Прывітанне, сябры. Мяне завуць Павел Сакурэц. Я заснавальнік арганізацыі гуманітарнай беларусы Амерыкі.орг. Мы зарэгістравалі арганізацыю ў 2017 годзе, каб вучыць дзетак, якія прыехалі ў Злучаныя Штаты беларускай мове. Таксама дзетак, якія тут нарадзіліся. Але ж мы бачым, што адбываецца ў нашай роднай Беларусі, як катуюць людзей. Таму мы вырашылі запісаць гэты зварот і паставіць наступныя мэты. Мэта нумар 1. Гэта аб'яднаць усіх беларусаў у Амерыцы. Нумар 2. Гэта захаваць нашу беларускасць, беларускую мову і беларускую культуру. Бо за 26 гадоў кіравання Лукашэнкам наша мова і культура былі амаль што знішчаны. Можа, вы памятаеце, у 98 годзе, калі праходзіў перапіс насельніцтва, 70% насельніцтва Беларусі лічылі сваёй роднай мовай беларускую. Апошні раз, калі праводзіўся перапіс, менш чым 30% так лічаць. Для чаго гэта рабіў Лукашенко? У канцы 90-х гадоў ён думаў, што ён стане прэзідэнтам адзінай краіны, таму ён знішчаў нашу мову, не даваў развівацца нашай культуры. Але ў яго гэтага не атрымалася. Расійскія спецслужбы ўсё добра зразумелі. Таму мы вельмі хочам, каб наша мова заставалася і мы засталіся самастойнай краінай. Нумар 3. Наша мэта – гэта дапамагаць беларусам, якія апынуліся ў цяжкім стане, якія выказвалі свае палітычныя лозунгі альбо былі звольнены з працы за свае палітычныя погляды. Таксама мы будем памагаць беларусам, якія трапілі ў Злучаныя Штаты. Беларусаў жыве ў Злучаных Штатах больш, чым 100 000. Але ў нас ніколі не было адной мэты. Зараз такая мэта ёсць. Гэта арышт Лукашэнкі. Ён павінен сысці. Яго трэба арыштаваць за здзекі, якія ён робіць над беларускім народам. І таму мы хочам, каб вы далучыліся да нашай суполкі, альбо падпісаліся на наш канал, каб вы маглі глядзець, што мы можам зрабіць разам і як мы можам паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Памятайце, што наша галоўная зброя – гэта наша мова і наша яднанне. Калі вы будзеце размаўляць на сваёй роднай мове, тады вы схароніце сваю беларускасць і незалежнасць. Я разумею, за 26 гадоў вельмі цяжка звярнуцца да таго, што было раней. І вельмі цяжка пераходзіць на нашу родную мову. Але гэта патрэбна зрабіць, таму што гэта наша адна зброя. Як казаў беларускі класік, не пакідайце мовы сваёй беларускай, каб не ўмерлі. Разам мы пераможам. Калі у вас ёсць магчымасць дапамагчы беларусам, вы можете пераслаць грашовыя сродкі па ссылке ў апісанні contact@belarusyameriki.org. Калі у вас ёсць нейкія прапановы, што мы, як беларусы, можам рабіць разам, каб паўплываць на адстаўку Лукашэнкі, калі ласка, пішыце ў коментах. Разам мы пераможам, бо мы сіла. Жыве Беларусь!